Усім добры дзень. Мяне завуць Аксана Рудовіч. І я сёння падзялюся з вами некаторымі інструментамі, онлайн-праграмамі, з дапамогай якіх можна рабіць файныя візуалізацыі і выкарыстоўваць іх для прэзентацый, для дакладаў, для стварэння віктарын, тэстаў, тое, што можа разнастаіць заняткі і зрабіць урокі больш цікавымі. Скажыце, калі ласка, хтосьці з вами знаёмы з якімі-небудзь праграмамі для візуалізацыі, для стварэння там калажоў і так далей, і з якімі? Kahoot. Kahoot, так, вот, будзе. Облако. Облако. .com. Ну, зразумела. Магчыма, для кагосьці з вас нічога новага не будзе. Ну, вы ведаеце, feel free to join любую іншую прэзентацыю. Так, яшчэ пару слоў, што гэта прэзентацыя, яна базуецца на падставе прэзентацыі Вікторыі Талашкевіч. Гэта такая трэнерка з Украіны. Вось, я была ў яе на трэнінгу і хачу чымсьці падзяліцца. Так, самае першае гэта wordart.com. Хто ведае, падымайце рукі. Ага. А карыстаецеся гэтым? Значыць, для тых, хто не ведае, WordArt гэта такая класная штука, з дапамогай якой можна ствараць розныя кампазіцыі са словаў. Вось, напрыклад, як гэты яблык, сімвал EdCamp, я стварыла са словаў з сайта EdCamp, дзе апісанне, што такое EdCamp. Што для гэтага трэба зрабіць? Заходзім на сайт wordart.com, рэгіструемся праз Facebook ці Google і Без рэгістрацыі не працуе? Нет, без рэгістрацыі не працуе. Трэба мець рахунак на Фейсбуку ці ў Гугле. Ну, все вельмі проста, в прынцыпе, зарэгістравацца. То бок не абавязкова рэгістравацца, можна як бы націснуць «Увайсці праз Facebook», «Увайсці праз Google», калі вы ўжо там у Фейсбуку ці ў Гугле знаходзіцеся. Create, да, адзінае, што все па-англійску. Магчыма, ў наладках дзесьці можна рускую мову зрабіць, ну, але досыць проста. Create, стварыць. І вось тут з гэтага боку знаходзяцца словы. Таксама слова імпорт. Значыць, мы націскаем на імпорт і сюды можам уставіць любы тэкст. Напрыклад, зноў сайта EdCamp. Вводим, что такое EdCamp. Копируем увесь гэты тэкст, уставляем у імпорт. А, ёсць яшчэ, дарэчы, функцыя уставіць увесь сайт сюды. І імпартуем словы. Як бачыце, усе словы імпартаваліся, магчыма, яны не ўсе спатрэбяцца. Можна некаторыя словы павыдаляць, непатрэбныя. А словы, которые для нас галоўныя, вот як, напрыклад, EdCamp, зрабіць большага памера. Там, ставим тут десятку, английская EdCamp восьмерку. Далей выбираем форму. Формы могут быть самые разные: жывёлы, дети, школа есть тема. Ну, вось, напрыклад, такі аловак возьмем. І націскаем на Visualize. Вот у выніку з'яўляецца такі малюнак на падставе словаў з EdCamp. Можна пагуляцца са шрыфтам. Ну, тут увага, што не кожны шрыфт ён успрымае кірыліцу. Вот, бачыце, некаторыя шрифты, яны такія як бы не выдзеленыя. То бок, калі мы захочам выбраць гэты шрифт, то мы атрымаем папярэджанне, што гэты шрифт не працуе з кірыліцай. Ён не будуць бачныя словы на кірыліцы. Таму мы крыху абмежаваныя ў шрифтах, ну, але тым не менш, ну, вось, напрыклад, можна выбраць там Roboto, Bold, Italic, змяніць напрамак словаў. пагуляцца са шчыльнасцю, больш шчыльна, менш шчыльна. Можна загружаць свае малюнкі, калі вы умееце гэта рабіць. Там гэта ўжо такі больш дасведчаны ўзровень. Но функцыя такая ёсць. Зараз я вам её покажу. А эту штуку часто применяют преподаватели точных наук? Да. Это неведомо, это я у вас повинна сказать. Не, мне просто интересно, а дальше вот про какие инструменты будут? Вот такие типа словечки, картиночки? Так сюда формулы можно ввести, примеры различные. А, да, тоже нормально. Конечно. Можно. Слова, дифференциация. Зараз я вам покажу, где можно ставить понятия. Максимум. Слова для слов это, ну, почему? Таблица умножения, примеры знаний, что такое аксиома, что такое дифференциал. А ты хочешь обезьянок тренировать? Ну, гэта больш для того, каб зрабіць такую цікавую картинку для прицягнення увагі, як мне падаецца. Ну, это под английский, наверное, под историю, да, мне больше? Ну, нет, что мне мнение. Ну, конкретно пример по математике. Вы мне говорите про обезьянок, учителю методисту. Я, простите, пожалуйста, это мое мнение. Вот тут есть кнопка, вам даже сказала примеры, как можно применять. И вы можете додать малюнок со своего компьютера, любой, какие-нибудь. Тут еще так само есть такой момент, что можно, например, на кожное слово вы наводите туда мышку и з'является спасылка на это слово, гиперспасылка, то бок натиснувши, можно там ссылку на ваш сайт, на это слово в Википедии додать, карацей, колер изменить. Или выбрать ну, добра, свой но колер. Как его экспортировать потом этой информации? Потому что, да. Например, я презентацию хочу вставить, да, спасылка уже не будет працаваць, калі эта картинка. Спампаваць малюнак можна в стандартным PNG JPEG фармаце, калі вы хочаце спампаваць у вялікай якасці там. Не, я ў сэнсе тым, што калі я пампую як малюнак, то так. Спасылка ж уже не будзе працаваць. Як малюнак. Ну, конечно, як малюнак, тады спасылка не працуе. Калі я, дзе яна будзе працаваць? Толькі ў рамках, у межах гэтага сайта? Ці... Нет, вы можете интерактивный плакат из этой же картинки и вставить в свою презентацию, тогда будет работать. Так а в каком формате я вставлю? Глядите, есть... Как видеоплакат, да? Да. Там вы можете поделиться, да. Все, я... и скопировать спасылку, и тады будуць працаваць спасылкі. То бок, можете скачать як картинку, а можете як спасылку там ставить у социальные сетки, там, ці на сайт выдаваць. Калі вы хочаце спампаваць у вялікай якасці, тады так, тады давядзецца плаціць, ну, там, не ведаю, для вялікага якога-нибудь плаката, а так гэта бесплатна. Наступны інструмент гэта інструмент такі онлайн-фотошоп і онлайн-калаж Pixlr Express. І таксама, што важна, ёсць мабільная версія, ну, але сёння я раскажу толькі пра онлайн-праграмы для мабільніка. Увогуле шмат ёсць всякіх рэдактараў цікавых. Чым файны гэты інструмент? Тым, што у ім можна вельмі проста ствараць розныя калажы. Вось, напрыклад, вот з трох карцін. Лого Эдкэмпа, яшчэ нейкае там, зрабіць, каб кругленькія былі, а не квадратныя. І плюс гэтыя ж самыя карцінкі можна там і адрэдагаваць. Да, только вот такие нюансы, что, во-первых, он у вас попросит отключить блокировщик рекламы, калі у вас стоит, у меня уже отключены, а так само попросить переусталявать флеш-плеер, нават калі у вас он не был установлен на компьютере, ну, попросит еще раз это зрабіць, ну, окей, попросите и попросить. Вот этот инструмент для стварэння калажоў, так, ён по-английску, а Photoshop XLR Editor, ён по-руску. Ёсць по-руску, так, по-английску. Ну, вось гэта дакладна была расійская версія, а программка для калажоў толькі по-английску. Націскаем на калаж. Значит, ёсць розныя варыянты. Напрыклад, можам стварыць вот штосьці такое. Вот, з мінулагодняга Эдкэмпа дадаем карцінку раз, прыгожую настаўніцу два і лагатып Эдкэмпа. І вось у нас такі гатовы атрымаўся калажык, які можна ставіць в сацыяльныя сеткі кудысьці ці раздрукаваць прэзентацыю. А как сохранять? Так, дзе тут? А, ну, калі мы скончылі, то націскаем на фініш, такая стрелочка. І пасля зверху з'явіцца save, і ён захоўваецца на кампутар. Можна якасць выбраць меншую, большую, ну, лепш па максімуму, напэўна, калі дазваляе месца. Захаваць і выбіраем, куды яго захаваць. То бок ён в інтэрнэце, на жаль, не захоўваць там на сваім там сайце Pixlr, яго трэба захоўваць на кампутары. Ну і вот розныя эфекты, все магчымыя можна зрабіць, пагуляцца з інструментамі. Ну, то бок для тых, хто не карыстаецца фотошопам, гэта такая класная штука. Как он называется еще раз? Называется Pixlr. Гэта прэзентацыя будзе даступна, я вам скину, так что можете не записывать себе назвы. Pixlr Express гэта калаж, а Pixlr Editor гэта Photoshop, там, где можно картинки там править, поднять яркость, контрастность и так далее. Наступная программка Skitch. Гэта программка робіць фото экрана, усяго экрана ці часткі экрана. Ну, як, в принципе, вы, напэўна, все ведаеце кнопка Print Screen, якая робіць фото экрана. Ну, яна камусьці зручная, камусьці не вельмі. Не вельмі, таму што Print Screen яна фотаграфуе ўвесь экран. А з дапамогай Skitch можна там выразаць любы кавалак і пасля адрэдагаваць кавалак, добавить стрелочки, добавить вось такія розныя значки, напрыклад, частку тэкста заблюрыць, вот, схаваць то, што вы не хочаце паказваць, штосьці выдзеліць, штосьці там падкрэсліць. Аднак гэта не онлайн-праграма, яе трэба спампаваць, яна бясплатная. Я яе уже усталявала сабе на кампутар, таму я просто запущу. Вось, напрыклад, я хочу зрабіць фото часткі сайта EdCamp. Я выбираю full screenshot, гэта тое самае, як print screen, ён сфотаграфуе весь экран. Screen Snap, самое першае, націскаеце на Screen Snap, і тут з'яўляюцца такія, як бы, як лініі, якія дазваляюць выбраць той кавалак, які вы хочаце сфотаграфаваць. Ну, вось, напрыклад, вось гэты кавалак. І зараз мы яго адрэдагуем. Вось сюды дадаць стрелку, напрыклад. Тут паставім значок, што всё круто, гэта частка нам падабаецца. Вось гэту частку мы хочам схаваць ад людзей. Вот мы яе так зашифравалі. Гэту вылучым чырвоным колерам, каб яшчэ папрацаваць з ёй. Ну і пасля захоўваем сабе на кампутар і можам даслаць калегам, там, тым, з кім мы працуем над гэтым сайтам, каб вот паглядзіце, там, якія заўвагі. Наступны інструмент гэта Canva. Хто ведае пра такое? Canva гэта такі класны сайт, яго яшчэ называюць забойца дызайнераў. Таму што з дапамогай Canvы можна ствараць класныя штукі, класныя шаблоны і для сацыяльных сеткаў, і для постараў, для прэзентацый, для нейкіх плакатаў. Ну, вельмі шмат ёсць макетаў. Напрыклад, вот макет обложки для старонкі Фейсбука, макет для поста ў Фейсбука, макет для Інстаграма. Ну, ось, напрыклад, можна зрабіць такую паштоўку. Так, гэта праграмка бясплатная, але некаторыя з элементаў, некаторыя, вот, напрыклад, рамкі таксама бясплатныя. Карацей, штосьці бясплатна ў ім, большасць бясплатнага, а большасць платнага, але нават платнымі элементамі можна карыстацца, але там будзе вадзяны знак. Ну, в прынцыпе, калі вам не прынцыпова, там уже супер якасць, там гэты вадзяны знак, ён не так уже і псуе малюнак, то можна нават з вадзяным знакам карыстацца. Вось, напрыклад, мы бярэм такі макет. Элементы, глядзім, што ў нас ёсць у элементах. Іконкі. Вось такую лампочку ставим, там ідэя, да? Розныя ілюстрацыі, значок Інстаграма. Карацей, розныя такія піктаграмкі, ну, сучасныя, якія класна глядзяцца. З іх мы ствараем які заўгодна макет, і пасля гэта можна падзяліцца ў сацыяльных сетках ці спампаваць у фармаце PDF ці JPEG. Праграмка называется crello.com. Crello — гэта, в прынцыпе, аналаг канвы, толькі што там ёсць цікавыя элементы, вот, напрыклад, такая панда, ці хто вот там, ці розныя такія штукі, якіх няма ў канве. І яшчэ чым цікава Crello, што можна зрабіць анімаваныя карцінкі, вось як такая. І гэта, напрыклад, бачыце, в такой фармаце квадратика, гэта вельмі файна для Instagram-поста падыходзіць. Так. Прыходзьце да нас на наше свята, адрес і ў Instagram, і адразу вучні ўсе будуць вельмі рады. Зноў-такі, рэгістрацыя праз Facebook ці праз Google. Ёсць бесплатныя, ёсць платныя фарматы, шаблоны. Але з платнымі ёсць таксама, што можна зрабіць. Напрыклад, вот я для гэтай прэзентацыі взяла платны фармат, вось гэты, вот, бачыце? Тут вот вадзяны знак Crello. Ну, калі гэта не прынцыпова, калі там ён не так моцна псуе наш дызайн, ну, хай сабе там будзе гэта Crello. Адзінае, што нельга скачаць, калі вы ўзялі нейкі там платны фармат, то яго нельга скачаць. І што рабіла я? Я рабіла фота экрана з дапамогай скетчу. То бок скачаць нельга, але можна зрабіць фота экрана, ну і ў якасць, адпаведна, якасць будзе там не супер, але дастатковай для Instagram паста ці для паста ў сацыяльных сетках. Калі вы хочаце там на вялікім плакаце надрукаваць, то, ну, як бы не, прыйдзецца заплаціць за якасць. А для невялікага паста это больш чым дастаткова. Вось, напрыклад, як стварыць анімацыю. Скажем, дадаем такі шаблон, аб'екты, стікерах вельмі шмат розных такіх цікавых, незвычайных. Далі стікер, тэкст. Ну так, да, на жаль, тут па-ангельску, ну але як бы, в прынцыпе, ўсюды карцінкі зразумела, там тэкст, фота. І вось такая анімаваная карцінка атрымліваецца. Ну, то есть анимация есть библиотека стандартная, да, свою нельзя это придумать, сделать? Для анімацыі, ну, ведаеце, я карысталася толькі тымі, што тут, таму трэба паглядзець, пагуляцца. Ну і для того, каб скачаць, трэба нейкі час пачакаць, там до 5 хвілін займае тое, каб скачаць анімаванае, таму мы зараз не будзем чакаць. І у нас... А як яно качае, якім фармаце? Яно качае ў фармаце, зараз я вам пакажу. У MP4. Ну вот. Можна убрать этот вот watermark Created in Crello, але гэта ўжо платная опцыя. Таму бесплатная версія у вас тут будзе у анімаваных карцінках будзе Crello узгадвацца. Наступная праграмка Apester. Хтосьці ведае такое? Apester — гэта праграмка для таго, каб ствараць онлайн віктарыны, тэсты, апытанні. Вось як, напрыклад, значит, вы ствараеце у праграмке, это тое, што на выніку атрымліваецца. Вось можна спасылку даслаць вучнам ці ўставіць эту спасылку дзесьці на школьны сайт. І вучні атрымліваюць спасылку. І вось такі вынік атрымалі. А у вас у праграмке Apester, а вам прыходзяць вынікі гэтага пытання. Тыя, хто прайшлі віктарыну, у вас захоўваюцца вынікі, хто прайшоў і што ў іх атрымалася. Вось так выглядае сайт. Ну, найбольш часта, хутчэй за ўсё, патрэбна будзе квіз. Пол это пытанне, квіз это віктарына. Вось тут шаблоны, фонавая карцінка для пытанняў. То есть, я так понимаю, создаем потом, предположим, свою какую-то группу, например, в Фейсбуке или ВКонтакте, где детям сбрасываем, да? И, соответственно, там я уже и смогу, наверное, увидеть, что это именно они были. Или только или там. Да, хорошее пытанне. Трэба паглядзець, як там. Таму што вот наступная праграмка, там, да, там кожны чалавек, які праходзіць тэст, ён рэгіструецца, і вы дакладна бачыце яго імя, а тут рэгіструецца это чалавек, я вам зараз не адкажу, трэба паглядзець. У нашей белорусской платформе такая проблема именно это, что должны быть зарегистрированы все учащиеся и всех вести. Ну так, хутчэй за ўсё, калі гэта вельмі важная кантрольная, дзе важна ідэнтыфікаваць чалавека, то наўрад ці это можна карыстацца, то ўжо больш такое, як для забавы, для... А итог теста там в конце прописывается? То есть, вот, например, даже если я это делаю на уроке, у меня дети за английский язык, там 7 человек, 7 компьютеров. Они сделали, ну, то есть они делают, я не могу за каждому дать, но мне в результате они могут подозвать и сказать, вот мы сделали вот такой-то результат. Есть в конце результат? Ну, показывает. Там типа можешь лучше такое написать. Не, гэта показывае чалавеку, які прайшоў тэст, а таксама у вас захоўваецца... Нет, так оно зовет, учитель подходит, он ему говорит, вот смотри, на экран смотрит. Ну да, але просто у настаўніка на сваім кампутары таксама захаваецца статыстыка па пройдзеным. Нет, тут же пытанне, каб разумець, што менавіта гэты дзіцёнак, яго такі результат, каб не рэгістрировался, тогда он подзывае до экрана, настаўнік падыходзіць і глядзіць. Ну, але тут таксама важна. Гэта цікава тым, каб не абавязкова ў класе, каб хтосьці дома зрабіў, а вам уже прыйшлі вынікі, як прайшлі тэст. У гэтым цікавасць. Тады трэба ведаць, што менавіта гэты вучань зрабіў. Ну так. У гэтым нам цікавасць. Ось з гэтым лепш тады праграмка Kahoot, таксама для гульняў і віктарыны. Вот тут вот дакладна ёсць, па-першае, на кожную гульню свой пін, які вучань уводзіць, пасля ён уводзіць свой нікнейм і ўжо праходзіць віктарыну. Сэнс у Kahoot падобны, адрозніваецца ад Апестера там, ну, рознымі дызайнамі, рознымі шаблонамі. Вось, але сэнс адзін і той жа, што это праграмка для того, каб ствараць онлайн гульні і віктарынкі. Ну, выраз, это онлайн или надо скачивать, устанавливать? Не, гэта ўсё онлайн. Атрымліваецца, што Kahoot.it гэта той сайт, на які заходзіць вучань. То бок вот вы спачатку ствараеце на Create Kahoot для того, каб стварыць гульню. Create. Да, вы выбираеце гэта квіз, дискашн. Трэба пагуляцца за тымі рознымі відамі праграм, каб разабрацца, якія менавіта вам больш падыходзяць пад вашыя патрэбы. А пасля ўжо вучань на Kahoot, значит, вы ствараеце тут вот віктарыну, атрымліваецца пін-код, як бы, ну, унікальны нумар этой віктарыны, які вы дасылаеце вучню. Вучань уводзіць сюды пін, заходзіць, пасля яго папросяць увесці свой нікнейм, то бок яму трэба будзе зарэгістравацца пад сваім нікнеймам, і, адпаведна, пачнецца гульня. Прычым цікава, тут адразу музыка будзе гучаць, то бок, ну, вот сапраўды, як такая кампутарная гульня гэта выглядае. Так, і, дарэчы, гэта, што цікава, што можна з тэлефона гэта гуляць, нават з тэлефона яшчэ лепш, чым з кампутара. Вот адразу пін-код. Я заходжу на kahoot.it, уводжу пін-код, які мне настаўнік даслаў, свой нікнейм і старт. Адзінае, што тут трэба разабрацца, як бы тут ёсць, бачыце, розныя варыянты, як прадстаўляць адказы. На наставнике есть видео, на наставнике есть тоже видео, как вот используют, показано прямо вот здесь сидят в аудитории, нажимают на своих мобильниках, регистрируются. Тоже на мобильном, тоже там на русском языке, да. Есть поэтому. Какой-то? То есть вы сразу вот реагируете, вот там сразу написано, кто как ответил, сразу пошел рейтинг, прям вот. Наставник есть. Одну фигуру надо выбрать. Да, там одну фигуру, потом. Вось такім чынам. Кусочек видео, кто-то мастер-класс показывал. І апошні інструмент, які я хацела з вами падзяліцца, гэта праграмка для стварэння прэзентацыі prezi.com. Гэта прэзентацыя таксама створана ў Prezi. Хтосьці карыстаецца з вас? Да. Ну, гэта, напэўна, самы лепшы тул для таго, каб ствараць класныя прэзентацыі. І фішка ў тым, што прэзентацыя атрымліваецца як мультфільм. То бок яно рухаецца ў любы бок, куды вам трэба. Спачатку паказвае агульную карцінку, пасля паказвае частку карцінкі. Такім чынам цэласнасць уяўлення ствараецца. Мы пераходзім з розных элементаў, з маленькіх да больш агульных. У мяне ўсё, бадай што на паўгадзінкі. Дзякую вам за ўвагу. Спадзяюся, штосьці з гэтага будзе карысна.